Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Сьогодні з нами сябровка Рися з Калиханки. Румал, Кася просила замянить яе, пакуль яна сама на курсах юных модельеров. У нашій касі так хутка мяняюцца любімыя заняткі. На мінулым тыдні яна хацела стаць балерынай і ўвесь час спрабавала сесці на шпагат. У яе гэта смешна атрымлівалася, але Кася ўсё роўна малайчына. Потым яна вырашыла вывучаць астраномію і некаторы час глядзела ў тэлескоп. Напэўна, хацела адшукаць на небе новую зорку. Не, жаданне Касі было шукаць адразу сузор'е. І як? Думаеце, адшукала новае сузор'е? Не, у яе не хапіла цярплівасці. Цяпер Кася вырашыла стаць мадэльерам і ствараць новае адзенне. Няхай спрабуе сябе ў розным, потым зразумее, якая справа менавіта яе. А я нават рады, што Кася зараз старанна займаецца. Будзе трошкі цішэй і спакайней раніцай. Бо без справы яна ўвесь час прыдумвае нешта незвычайнае, і нам даводзіцца ў гэтым прымаць удзел. Румаў, сябры, Кася попросила яе замяніць, так што спакойна сядзець на месцы у вас не атрымаецца. Рыся! Так, я Рыся, і я вельмі люблю ўсё рухавае, а раніцы самы час, каб трошкі размяцца. Румаў, Зробім ранішнюю зарядку. усё правильно, становіцеся. Лесік, вушкі і спінку расправ. Ніколь, усмешку шырэй, калі ласка. Дзяўчынкі і хлопчыкі, зрабіце удых, выдых. А зараз давайте паспрабуем пацягнуцца і дакрануцца да сонечнага праменьчыка. Ой, горача. А цяпер можна астудзіць ручкі ў прахалодным возеры. Цягніцеся да яго, Румаў. Фантазируйте, уявите, что перед вами озеро. Ручки астудзіліся. Малайцы, трэніруем тулава і развіваем фантазію. Давайте яшчэ раз поцягнемся до гарачага сонейка, а потым зноў до холоднага озера. З задавальненнем. Горача, холодна. Лесік, а ты можаш і зарадку для вушак зрабіць. Цягніся імі да соніка. Старайся. Добра, ну як? У мяне добра атрымліваецца. Цудоўна. Адразу бачна, што кожную раніцу ты робіш зарадку. Вядома, яна зараджае бадзёрасці на ўвесь дзень. Вось Лесік і рассакрэціў сакрэт. Пра тое, што ранішняя зарадка дапамагае настроіцца на бадзёры дзень. Навіта, цудоўны сакрэт. Цяпер усе гледачы добраранка будуць яго ведаць і лёгка змогуць настроіцца на бадзёры лад. Добра вучыцца і рабіць цікавыя адкрыцці. А зараз давайте зробім удых. Лесік, ты ўдыхнуў? Затрымаем дыханне. А зараз выдыхаем. Фу. А зараз давайте разам паглядзім мультфільм. Дарэчы, ён дапамагае замацаваць цудоўны настрой. Трошки адпачнулі? Яшчэ як. Цікавы мультфільм. А зараз давайте зноў вернемся да фізкультуры. Рмаў. Рыся, ну мы толькі што зрабілі ранішнюю зарадку. Давай трошки пазней вернемся да фізкультуры. І я прапаную потым заняцца спортам. Сябры, а вы што думаеце? Трошки пазаймаемся ці... Можа, наладзім спартыўную віктарыну? Цудоўная ідэя, Лесік. Віктарыну спартыўную? Рыся, згаджайся, у добраранку толькі самыя цікавыя віктарыны. Можаце не ўгаворваць. Вядома, я гатовая. Толькі першае пытанне задам я. Задавай, а мы будзем шукаць на яго адказ. Адкажыце, калі ласка, у якім відзе спорту раней карысталіся скурамі жывёл? Можна я ўдакладню? Скуры былі ў якасці спартыўных снарадаў. Рмаў, Лесік, ты ўсё правільна разумееш. Рыся, дай, калі ласку, падказку. Даю. Скуры жывёл расцягвалі і трымалі на некаторай адлегласці ад зямлі. О, я ведаю, які від спорту ты маеш на ўвазе. І які, Ніколь? Скокі на батуце. Малайчына, Ніколь, сапраўды. Старадаўнія батуты стваралі са скур жывёл. Гэта было вельмі папулярна ў эскімосаў і індзейцаў. Скуру расцягвалі і падкідвалі на ёй чалавека.
Але ў далёкім мінулым гэта рабілі не для трэніроўкі, а проста для забавы. І зараз многія на батутах скачуць для забавы. Але гэты занятак цудоўная трэніроўка для ўсяго арганізма. Скажу больш, нават касманаўты абавязкова трэніруюцца на батутах. А мне так падабаецца глядзець, як спартсмены выступаюць. Я ведаю, што самая вялікая колькасць пераваротаў падчас аднаго скачка на батуце 7. Нішто сабе, у гэта складана паверыць. Адкажыце мне, калі ласка, колькі гадзін можна скакаць на батуце без перапынку? Можа, гадзіну? Але на такое адважацца толькі сапраўдныя спартсмены. Я лічу, што спартсмены могуць і больш скакаць. Ты маеш рацыю, Ніколь. Сапраўды, аднойчы беларускія спартсмены усталявалі рэкорд. Яны сінхронна выконвалі скачкі на батуце на працягу 1 гадзіны і 45 хвілін. Гэта быццам 2 школьныя урокі, ды яшчэ перапынак. Здорава. Я ўпэўнена, усе ведаюць, як беларускія спартсмены вельмі паспяхова выступаюць на міжнародных спаборніцтвах. Так, Іван Літвіновіч стаў 2-разовым алімпійскім чэмпіёнам. А зараз я хочу задаць спартыўнае пытанне. Мы цябе уважліва слухаем, Лесік. У якім відзе спорту спартсмены раўняюцца на кенгуру? Кенгуру цудоўна скачуць. Значыць, адказ скачкі з месца. Рмаў. А вось і не. Як? Чаму не? І мне цікава пачуць правільны адказ. А ён такі. Раўняюцца на кенгуру спартсмены-бегуны на кароткія дыстанцыі. Лесік, мы вельмі здзіўлены і чакаем тлумачэння. Калі ласка, я сам не так даўно даведаўся, што яшчэ 100 гадоў таму малады студэнт Ельскага універсітэта, што ў Злучаных Штатах Амерыкі, Чарльз Шэрл, удзельнічаў у спаборніцтвах па бегу на 100 ярдаў. І ён хацеў перагнаць кенгуру? Не, удзельнічалі толькі такія ж студэнты. Але калі атлеты выйшлі на стартавую лінію, Чарльз Шэрл упёрся рукамі ў зямлю, а ўсе астатнія спартсмены стаялі звычайна. І ніхто не спытаў, чаму Чарльз стаў у такую позу? Больш за ўсё здзівіўся суддзя, але нідзе не было напісана, як спартсмен павінен стаяць на старце. Пасля сігнала ўсе пабеглі, і Шэрл прыйшоў да фінішу першым. Значыць, уся справа была ў тым, як ён стаяў на старце? Менавіта. Чарльз Шэрл заўважыў, што кенгуру перад стартам прыціскаюцца да зямлі, а потым выкідваюць тулава наперад і ўверх. Яны робяць доўгі, моцны скачок. І тым самым выйграюць каштоўныя долі секунды ў спрынце. Пачакайце. Зараз усе бегуны на кароткія дыстанцыі стартуюць менавіта так. Рыся, ты хацела сказаць, як кенгуру? Як кенгуру. Цяпер я разумею, які спорт звязаны з кенгуру. Як вам наша гульня? Цудоўна. Яшчэ пытанне? Прапаную зрабіць невялікі перапынак на адпачынак і паглядзець мультфільм. Так, сябры, мы адпачылі, цяпер самы час зноў зрабіць невялікую зарадку. Рыся, мы і так вельмі спартыўную раніцу наладзілі. Фізкультуры многа не бывае, Рмаў. Але час на заняткі бегчы. І праўда, з вамі так цікава было. Я і не заўважыла, што хутка урокі пачнуцца. А фізкультурай мы можам пазаймацца і пасля заняткаў. І на перапынку. Тады давайте пажадаем усім цудоўнага дня. Цікавых адкрыццяў. І новых рэкордаў. Рыся, прыйдзеш да нас яшчэ? Абавязкова. Запрашайце. Задавальненне. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! А зараз давайте разам паглядзім мультфільм.